Похвалёны Ісус Христос, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы, вітаю ўсіх, хто нас сёння слухае. Сёння, як кожную пятніцу, у нас у гасцях ксёндз-канцлер, ксёндз Дмітрый Пухальскі, з якім разам гэтую перадачу вядзём дзеля таго, каб зазнаёміць вас з кананічным правам. Сёння была падрыхтавана такая тэма, як святыя часы, але ў сувязі з тым, што павінны нейкім чынам мы таксама вельмі аператыўна дзейнічаць і рэагаваць на тое, што адбываецца вось у свеце, мы таксама вырашылі, што на пачатку нашай размовы перш за ўсё паразмаўляем і закранём такую вось справу, як сталы дыяканат у касцёле. Похвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя. Вітаю шчыра ў нас, і вядома, што сталы дыяканат у касцёле гэта не нешта зусім новае, што гэта таксама справа, якая ўжо была ў касцёле. Ці можна нейкім чынам распавесці трохі больш адносна таго, калі гэта было, як права да гэтага ставілася, якія абавязкі меў сталы дыякон, калісьці прынамсі? Так, можа, першая самая галоўная тэрміналогія сталы дыяканат, так у беларускай мове трошкі слова сталы. Ну так, гэта значыць дарослы. Часамі кажуць дарослы, можа нават, каб не казаць стары чалавек, то кажуць сталы чалавек, так? Ўсё ж такі, заўсёды, як мы гаворым пра дакументы касцёла, якія пішуцца на лацінскай мове, там варта зазірнуць у арыгінальны слоўнік, як гэта ёсць, і там тэрмін перманенс. Пастаянны. Перманенс, то есть больш можа тлумаць як пастаянны дыякан, так? І у рускім тлумачэнні кананічнага права ўжываецца тэрмін пастаянны дыяканат, да? Слова сталы дыяканат у польскай мове вывучаюць, у польскай мове слова сталы мае трошкі іншае значэнне, чым у беларускай мове, да? То сталы ў значэнню пастаянны. Вось это, напэўна, першае, на што трэба звярнуць увагу. А то гучыць як старэйшы дыякан нейкі. Так, это, бо і людзі мяне сапраўды пытаюць, што значыць цяпер, перапрашаю, старэйшых дзядкоў будуць на дыякана ў свеце. Ну так. Не ў гэтым справа. Справа менавіта дыяканат перманенс, да, то есть сталы пастаянна ў тым сэнсе, да? І сапраўды, калі паглядзім на, як добра заўважылі, ці гэта новая з'ява ў касцёле ці не. У касцёле ў Беларусі гэта з'ява новая. Зусім новае, раней не было вогуле. Ну, па меншай меры ту гісторыю, што мы ведаем, не было. Чаму? Калі паглядзець на паўсюдны касцёл, вось то до 5 стагоддзя, то есть яшчэ ў Беларусі ў тых часах касцёла не было, до 5 стагоддзя пасля нараджэння Ісуса Хрыста функцыя сталых дыяканаў была вельмі моцна распаўсюджана ў касцёле. Ну, я узгадываю той момант у Евангеліі, як там выбар быў. Так, удзеях святых апостолаў выбіраюць дыякана. Чаму? Тому што нам не годзіць абслугоўваць сталы, вось, поэтому святыя любяць выкарыстоўваць фрагмент з дзеяў апостолаў. Выберем дыяканаў, да, выбралі 7 дыяканаў, асноўным заданнем якіх было, кажуць, учынкі міласэрнасці. Служба пры сталах, то есть, па сутнасці, учынкі міласэрнасці, да, дапамога бедным, вось, ён таксама адносілі святую камунію хворым людзям, тыя, якія не маглі быць на святой мшы, і выконвалі іншыя абавязкі, вось, а ўжо тыя, хто мелі сённяшняй мовай кажучы святарскае пасвячэнне, бо трошкі інакш прэзбітары, так, яны ўжо займаліся абвяшчэннем Божага слова і то, што мы сёння называем цэлебрацыяй святых сакраментаў, перадусім эўхарыстыі. Кажу, сёння называем, таму што тэрміналогія трошкі іншая была ў тыя часы. Вось. І гэта функцыя, нават калі не толькі возьмем дзеі святых апостолаў, дзе выбралі гэтых 7 мужоў, да, але таксама пасланне да Тіта, пасланне да тэсаланікійцаў, вось, там, дзе апостол Павел пішаць, які павінен быць біскуп, да, які павінен быць дыякан. Муж адзінай жонкі. Муж адзінай жонкі, гэтак далей, і таксама, які павінен быць дыякан. Калі паглядзім, пра прэзбітара там няма. Ёсць пра біскупа і пра дыякана. Да? То есть это паказвае, што функцыя дыякана у касцеле была вельмі моцна распаўсюджана ў першае стагоддзе, прычым дыякана вось гэтага перманенс, дыякана пастаяннага. І калі браць пад увагу тое, што гэта пісалася ў пісаннях, у пасланнях апосталаў, то атрымоўваецца, што гэта больш важнае, ніж прэзбітара было. Ну, гэта, конечно, параўноўваць цяжка, ну, бо тут ёсць некалькі тэорый, якія гавораць, ці былі, адна кажа, што былі толькі біскупы і біскупы і дыяканы, некаторыя пазней прэзбітары, это ўжо, можа, пытанне больш для гісторыкаў касцёла, не хачу тут выказвацца, бо не да канца кампетэнтны. Памятаю, што некалі такое чытаў, вучыў, але не хачу так выказвацца, бо я не трэба у нас гісторыка некага злавіць. Трэба гісторыка злавіць, запытацца, як гэта было. Вось таму эта функцыя дыякана была вельмі важная. У касцёле сапраўды яны выконвалі важную функцыю. Але з 5 стагоддзя
То есть амаль на 1500 гадоў эта функцыя ў касцеле была заніклая. Да? То есть дыяканамі станавіліся толькі тыя, хто імкнуўся стаць прэзбітарам, святаром. Да? То есть гэты часовы дыяканат, як мы кажам, да? Вось гэты год, паўгода, часамі па-рознаму бываюць. У савецкія часы это вельмі часта быў толькі адзін дзень ці адна ноч, таму што як біскупа злавілі, то на суботу свяціў на дыякану, нядзелю на святара, таму што невядома было, ці калі яшчэ біскупа знойдзеш. Ну, так. Як ужо ёсць біскуп, то ўжо свяціў дзень так, дзень на дыякана, другі дзень на прэзбітара. Але гэта анамальнасць у касцёле была ў савецкія часы, нічого не зробіш. Вось. І таму вось эту функцыю сталага дыякана вярнуў у практыку касцёла другі Ватыканскі сабор. Да, то есть 1962-1965. Да, то есть, важно, с 5-го стагоддзя по 1962, то есть амаль 1500 гадоў гэта функцыя была, ну, скажем... Але, разумею, але гэта мы гаворым цяпер толькі аб рыма-каталіцкім, так, бо так. у іншых каталіцкіх... Ёсць. У абрадах сірыйскіх ён быў прысутнічаў. У грэка-католікаў. У грэка-католікаў таксама быў. Вось. Але мы глядзім на рыма-каталіцкі касцёл. Да? І на гэту паслугу, тое, што мы называем сталы дыякан з улікам таго, што я сказаў на пачатку. Да? Пастаянны гэта дыяканат. Да? І вось другі Ватыканскі сабор у сваіх дакументах, перадусім Канстытуцыі о касцёле у сучасным свеце, ён гаворыць аб тым, што ў касцёле ёсць такая паслуга этого дыякан перманенц, пастаяннага дыякана, толькі там канкрэтна такіх нейкіх не было нормаў, да, якім чынам іх пасвячаць у дыяканы, што павінны рабіць, толькі ёсць такая магчымасць, і сабор, гледзячы на гісторыю касцёла, хоча звярнуць гэтыя справы. І вось, кіруючыся гэтай Канстытуцыяй другого Ватыканскага сабора, папа Павел VI у 1967 годзе выдае такі дакумент «Моту пропріо сакрум дыякунатус орденем». Да, орден святого дыяканата, ось, дзе канкрэтна ўжо гаворыць аб функцыі гэтага сталага пастаяннага дыяканату. То есть вводзіць там свой моту пропріо у практыку касцёла гэтыя функцыі. І вось, па сутнасці, з 1967 года, то есть 50 гадоў, трошкі больш, 51 год на сённяшні дзень, вось гэтыя функцыі ў касцёле ёсць. І трэба сказаць, што ў многіх краінах свету яны здаюць свой экзамен. Да, то есть сапраўды, ну, скажем, касцёл перажывае розныя часы, часамі лепш, часамі горш. Вот на сённяшні дзень у многіх краінах Еўропы, таксама у многіх краінах, нават місійных краінах, у Афрыцы, у Лацінскай Амерыцы функцыя сталага дыякана, яна сапраўды з'яўляецца вельмі патрэбнай у жыцці касцёла. Ну і вось тут я хацеў бы закрануцца адносна таго, якія гэтыя функцыі, таму што мы ведаем, што святар гэта перш за ўсё той, хто скіраваны складваць ахвяру за грахі свае ўсяго касцёла, так прынамсі Евангелие гаворыць. А вось атрымоўваецца, што дыякан як на шляху да атрымання гэтага сакраменту пасвячэння гэтага хіерархічнага, ён, скажам так, ідзе. Але вось у гэтым моманце ён паўсвятар, ці як гэта Ну, перадусім трэба сказаць, мы ўжо не памятаю, ці з вами казалі, ці не? Казалі. Гэта я памятаю, гэта я так... Так, добра. Дыякан – гэта асоба духоўная. То есть перадусім дыяканат – гэта не нейкае служэнне ў касцёле, гэта трэба сабе вельмі добра ўсвядоміць, это не служэнне там акаліта ці лектара, ці чытаць святое пісанне, ці нават святую камунію раздаваць. Дыяканат – это сакрамент. Зусім іншы ранг. Сакрамент пасвячэння. Сакрамент пасвячэння ў першай ступені, да, то есть это ўжо зусім іншая справа, з ім звязана адпаведная падрыхтоўка, трошкі пасля пра гэта скажам, да, то есть нельга схадзіць, вот чалавек хадзіў, запальваў свечкі, перапрашаю, 50 гадоў, давайте он дыякана высвеце мне, у заслугу даць вот чалавеку. Не, абсолютно. Узнагарода такая. Абсолютно не, да, то есть гэта ўсё ж таки, гэта сакрамент, і больш таго, праз гэты сакрамент чалавек, мужчына, становіцца духоўнай асобай. Да, з усімі правамі і абавязкамі духоўнай асобы. Да, то з'яўляецца такая рэч, як называецца інкардынацыя, да, то есть да канкрэтнай дыяцэзіі ён будзе прыпісаны, то есть не можа быць дыякан сам па сабе, як кот Матроскін, да, і гуляе сам па сабе, не. З'яўляецца інкардынацыя. Да, то есть канкрэтна, напрыклад, калі у нашай мінска-магілёўскай архідыяцэзі, то дыякан, як кожны дыякан, ці той, які імкнецца да святарства, ці пастаянны дыякан, ён будзе інкардынаваны, як бы уключаны у мінска-магілёўскай архідыяцэзі, будзе членам гэтай архідыяцэзі. Это першая справа. То есть важна памятаць, што гэта, ну, это незвычайнае служэнне, бо часамі
д'яканіяй называюць служэнне ў касцёле. Ну, Можа так. быць і жаночыя рухі там, да, то есть нейкія служэнні ў касцёле. Сакрамент д'яканату — это сакрамент пасвячэння ў першай ступені, да. Поэтому тут ёсць канкрэтныя правы і абавязкі. І, канешне, ёсць Молитва бревиария, литургия годин. Да. То есть то самое, что да, то есть як чалавек становіцца асобай духоўна, ён прымае на сябе абавязкі, і адным з іх, як вы добра сказалі, з'яўляецца нават абавязак молитвы бревиария. Полностью. Не заиздрожчу я жонцы. Полностью, да, то есть не тое, что там jutro нешпары, калі ёсць час, калі няма часу. Вось. Хаця тут трэба сказаць, што права дазваляе канферэнцыі біскупаў, скажем так, для сталых д'яканаў рабіць паблажкі, але это павінна рабіць канферэнцыя біскупаў. Ён сам не можа вырашаць. Не можа. Ну, наша канферэнцыя біскуп пакуль яшчэ канкрэтна такіх. Да у нас сталага д'якона яшчэ ні аднаго няма. Так. Ну, але то есть Але магчымасці ёсць. Магчымасць ёсць, і это канферэнцыя біскупаў можа установіць, ну, часцей за ўсё там jutro нешпары абмежаваць бревиарий да гэтых малітваў толькі. Ну, хаця это не абавязкова, да, то есть абавязак бревиария. Што тычыцца цэлібату, да, таксама ёсць, калі мы гаворым пра гэтых пастаянных д'яканаў, ёсць две магчымасці. Альбо пастаяннымі д'яканамі становяцца мужчыны жанатыя, альбо мужчыны не жанатыя. Калі гэты мужчына захоча стаць сталым д'яканам, будучы чалавекам жанатым, права гаворыць, што ён павінен мець па меншай меры 35 гадоў жыцця. Ну, сталы, так, 35 гадоў жыцця і пісьмовую згоду жонкі. Так, на тое, каб ён прыняў гэты сакрамент. Падрабіць немагчыма. Вось у мяне пытанне, ці калі ён падробіць гэту подпіс жонкі, ці будзе сакрамент важны, ці не? Будзе. То ўсё справа, што сакрамент будзе сапраўдны. Вось тут это ўся такая справа, што поэтому біскуп мае абавязак праверыць. Ну, конечно, я так, калі да гэтага дойдзе, напэўна, біскуп будзе спатыкацца з жонкай этого чалавека. Напэўна, не будзе так, што ён толькі паперку прынясе. Но важная справа. Ведаючы жыццё, хутчэй за ўсё, конечно, трэба будзе спаткацца з жонкай, паразмаўляць, бо чалавек аддае сябе на служэнне касцёлу. Як бы там ни было, то есть эта справа таксама ёсць. Вось, да, поэтому 35 гадоў, калі гэты чалавек не жанаты, так, тады ён праз прыняцце сакраменту д'яканату таксама забавязваецца ўжо на ўсё жыццё быць у цэлібаце. То есть таксама, як і ў праваслаўнай традыцыі, ва ўсходняй традыцыі, пасля прыняцця сакраменту пасвячэння сакрамент сужэнства прыняць нельга. Да, нават калі сталы д'якан ўдавее, калі жонка ён памрэць, наступны раз жаніцца ён ужо не зможа. І тут і адносне часу, бо я ведаю, што касцёл дазваляе прымаць д'яканат у 23 гады, пасля 23 гадоў. Гэта калі д'яканат, які з'яўляецца пераходным да прэзбітара. Я разумею, але вось калі ён захоча быць сталым д'яканам, але цэлібатарыюшам. 25. 25 гадоў, да, то есть такі ёсць. Ну, ад гэтага ёсць, скажем так, права гаворыць так, што канферэнцыя біскупаў можа гэты ўзрост павялічыць. Паменшыць не можа, павялічыць можа. Ну, наша канферэнцыя біскупаў засталася пры тым, што гаворыць кодекс, то есть 25 для нежанатага мужчыны і 35 для жанатага. Ну вось да нас прыйшлі гэтыя пытанні і хацеў бы агучыць у сувязі з тым, што ўжо на частку гэтых пытанняў мы адказалі, аднак хацеў бы падкрэсліць. Пытанне было, ці сталы д'якан гэта напалову святар? Ну, ведаеце, напалову святар, мы кажам... Калі асоба духоўная, то асоба духоўная напалову немагчыма быць асобай духоўнай. Альбо асоба духоўная, або не асоба духоўная, але яшчэ не святар. Таму што, можа, святары хто такія? Гэта прэзбітары і біскупы. Тут нават не напалову. Нават не напалову, проста чалавек мае сакрамент пасвячэння. Трэба адрозніваць гэтыя рэчы, да? Сакрамент пасвячэння, які мае 3 ступені, так, д'яканат, прэзбітарат і біскупства, і святарства мае. І ў гэтым моманце я разумею, чаму нельга называць сакраментам святарства. Вось, таму сакрамент пасвячэння. Пасвячэння, таму што калі ёсць д'яканат, то ён не святар. Так. Але ўжо духоўная асоба. Духоўная асоба прызнана для служэння, не дзейнічае, калі ўжо увайсці ў тэалогію і ў лаціну, да, ін персона Христі капіціс, да, то есть ад імя Христа галавы не дзейнічае, бо это не прэзбітар. Так, то есть ён і зараз да функцыі перайдзем, які д'якан, што д'якан можа ў касцёле рабіць. Вось, але гэта не святар.
гэта не святар, то есть нейкія функцыі касцёл дазваляе яму рабіць, але напэўна не ўсе, і перад усім ён не можа цэлебраваць найсвяцейшую ахвяру. Самае галоўнае, што святар. Таму няма магчымасці ввогуле гэта пытанне не мае сэнсу быцця ці напалову святар, Так, таму што ён ну, ввогуле не святар. Ввогуле, значыць, тое самае, што нельга быць, перапрашаю, напалову цяжарнай. Альбо цяжарнай, так. альбо не цяжарнай. Ну, таксама- хіба ў мазгах толькі. Ну, это уже іншая справа. Вось. Альбо таксама нельга быць напалову святаром, напалову не святаром. Мне недавно чытаў у адной кніжцы, можа трошкі адыдуся, вельмі падабаўся прыклад, як адзін святар вучыў маладых людзей перад сужэнствам, калі яны пачынаюць жыць ужо як муж і жонка, жывуць разам, то гаворыць, мы ж ужо амаль што муж і жонка, вось у нас праз тыдзень вяселля, вот чакайце. То самае, як я магу сказаць, я амаль што святар. Калі ў суботу пасвячэння, ў пятніцу, напрыклад, пайду імшу адпраўлю, я ж уже заўтра буду святаром, нібыта, не? Ну так. Але на мои словы хлеб і вино целым і крывёю Христа не станецца. Больш таго, і ў кары кананічна попаду, да? З таму, што сімулірую цэлебрацыю сакраменту. Таксама і ксужонка. Амаль святы. Вось. Амаль так, амаль што. Поэтому амаль тут у касцёле не дзейнічае. У гэтых справах, да? Амаль нема. Разумею, ёсць яшчэ другая частка гэтага пытання, бо мы вырашылі, што ён не святар і казаць пра палову немагчыма, але вось на палову бацька, на палову муж. Ці гэта магчыма ці нешта такое? Ну, бо касцёл бярэ сябе ва ўласнасць, па сутнасці, калі асоба духоўная. Ну, значыць, напэўна, там ёсць пэўныя працэдуры і прызначэнне гэтых людзей, гэтых далей, напэўна, сталага д'якана, пастаяннага д'якана, он не ідзе на поўнае служэнне касцёлу, у тым сэнсе, як святар. Да, то есть, напэўна, біскуп не можа ўзяць, перанесці сталага д'якана з парафіі адную парафію другую. Вось, напэўна, гэта, ну, то есть, трэба улічваецца і прафесія чалавека, ён недзе працуе. То есть, у гэтым значэнні чалавек не дае себе поўнасцю на служэнне касцёла, это таксама трэба разумець. То значит, ён можа быць так, што стала д'якан, напрыклад, пастаянна працуе ў касцеле, не ведаю, можа там за хрысціяніна, можа яшчэ кім-небудзь. Вось, але не абавязкова. Не абавязкова. Не, гэта прафесія можа быць у Польшы распаўсюджана, напрыклад, якім журналіст. Так? Бо нам напісалі вось менавіта наступнае пытанне, якое мы цяпер размаўляем адносне гэтага. Як дзяліць вось гэтыя свае абавязкі і што адносне зарплаты? Ну, зарплата – это пытанне самае цікавае. Ну, так. Вось. Але ну, калі вяртаючыся да таго, што скажам, да, то есть гэта не такая паслуга, якая поўнасцю забірае чалавека з жыцця. Да? То есть чалавек застаецца жыць у свеце, застаецца жыць са сваёй сям'ёй, жыве з жонкай. Таксама ён можа працаваць звычайную працу. працу. Можа працаваць па сваёй прафесіі. Таксама ён не забавязаны да цэлібату жыцця жонкай. Ну, так. Понятно, што ён жыве, у яго яшчэ можа пасля прыняцця дэканат дзеці яшчэ нарадзіцца. То есть тут у гэтым абмежаванню нават і ў сексуальнай сферы няма ніякіх. Ну, так і для кожнага хрысціяніна, так? Вось. Але і поэтому такога вось няма, скажем, поўнага аддання касцёлу, да? Але у служэнні касцёлу ён знаходіцца на тым, што выконвае тыя абавязкі, якія выцякаюць з яго прынятага сакраменту пасвячэння. Да? Можа хрысціць, можа удзяляць шлюбу ў пэўных сітуацыях, пра гэта яшчэ скажам, да? Там хаваць, абвяшчаць Божае Слова, гэтак далей. І па сутнасці гэта ўсё тады залежыць, вот, ці гэта вот падзел сваёй працы і служэння, ці атрымоўвання зарплаты залежыць ад індывідуальных нейкіх магчымасцей, індывідуальных сітуацый канкрэтнага д'якана. Конечно. Звычайна, конечно, калі чалавек, напрыклад, д'якана такі стал у парафіі ёсніка, пахрысціў ці пахаваў, людзі нейкую ахвяру складаюць, было б несправядліва д'якану нічога не даць за гэта. Ну, па сутнасці яму складаюць. Па сутнасці яму складаюць. Ну, тут ёсць нюанс. Ну, так, ёсць. А калі, напрыклад, д'якан успрымае сваё служэнне, як вы ўжо казалі, як свайго такога роду працу, то значыць, напрыклад, як закрысціянін альбо арганіст, то там звычайная тады умова о працу робіцца і так далей. То, што з пункту гледжання, так як і дзяржаўныя законы гавораць, і кананічныя законы гавораць, як права справядлівасці. Ну, калі чалавек працуе, павінен за гэта нешта атрымоўваць. Да? Поэтому гэта сітуацыя, зноў-такі, у кожным выпадку разглядаецца вельмі па-рознаму. Так. Індывідуальна. Так. І цяпер вось мы гаварылі пра гэтую працу, а можа трохі больш пра абавязкі д'якана, бо, вядома, праца можа быць розная. Напрыклад, нават падлогу прыбіраць у тым самым касцёле ці замятаць двор каля касцёла, а вось беспасрэдна тое, што належыць д'якану. Тое, што належыць д'якану, так па парадку будзем. Д'якан з'яўляецца, як мы казалі, успомню то, што мы казалі некалькі месяцаў таму назад, з'яўляецца звычайным распарадчыкам сакраменту хросту. То есть д'якан можа хрысціць.
любого. Нават калі ёсць прэзбітэр, нават калі ёсць біскуп. То есть не бывае так, што калі ёсць біскуп, хрысціць біскуп, калі нема трудна, хай ксёндз пахрысціць, як ужо нікога няма, хай д'якан. Не. Яны раўнапраўныя распарадчыкі гэта сакраменту. Да? То есть, напрыклад, ёсць сітуацыя, што трэба пахрысціць, напрыклад, у 11 гадзін хрост, хто будзе хрысціць там, пробаш не можа д'якан хай пахрысціць, альбо наадварот. Яны ўдваіх сядзяць, давай падзелім, ты 11, я ў 12. Да? То есть не значыць, што хрост будзе лепшы, калі пробаш пахрысціць, ці горшы, калі д'якан. Не? Ён з'яўляецца распарадчыкам сакраменту хросту. Наступная справа, д'якан можа таксама быць распарадчыкам абраду пахавання. Так, абраду пахавання, вось ён можа пахаваць чалавека, канешне, імшы адправіць не можа. Вось, але памаліцца дома, зрабіць усе гэтыя паблагаславіць, адвесці працэсію жалобную на могілкі, памаліцца на могілках. Асвяціць. Свяціць. Тое, што святар робіць на пахаванне, тое д'якан на пахаванне рабіць таксама можа. Вось, за выключэннем, канешне, цэлебрацыі святой імшы. Вось, д'якан, наступная справа, што можа, гэта з дазволу касцёльнай улады благаславіць сужэнства. Што значыць з дазволу касцёльнай улады? Калі мы успомнім нашы размовы пра сужэнства, мы казалі аб тым, што сапраўдным чынам, сапраўднымі з'яўляюцца толькі тыя сужэнствы, якія былі заключаны пры удзеле ардынары альбо пробашча, альбо святара, або д'якана, дэлегаванага адным з іх. Да, то есть для сапраўднасці сужэнства патрэбна благаслаўленне альбо ардынарыя, ардынарыя можа рэдка благаслаўляе пробашча, альбо святара, або д'якан, дэлегаванага адным з іх. Да, то есть для сапраўднасці сужэнства не можа д'якан прыйсці, кажа, я буду благаслаўляць сужэнства. Павінен быць дазвол кампетэнтнай касцёльнай. І цяпер дазвол не можа быць умоўны. Умоўны ў сэнсе такім, я сабе так у галаве прадугледжваю, што на ўсялякі выпадак пробаш бы даў. Не. Ён мусіць быць канкрэтным. Таксама і святару. Тут у гэтым выпадку не важна, ці это будзе святар ці д'якан. Калі я, напрыклад, прыязджаю ў нейкі горад, там мае родныя, не знаю, сёстры, браты, нехта выходзіць замуж, жэніцца, яны там скажуць, што ў нас ёсць ксёндз, будзе вянчаць, добра, але гэты мясцовы пробашч павінен дакладна мець дазвол. Не абавязкова пісьмовы, так. Я можа пазваню, часцей за ўсё ксёндз пробашч, там такія знаёмыя, ці можна павянчаць. Яшчэ не ведаю сітуацыі, каб пробаш адмовіў. Вянчай, на здароўе, але гэта павінен быць дакладны, выразна дадзены дазвол. І той самы з д'яканамі, поэтому ён можа благаславляць тыя сужэнствы, толькі тут ёсць адзін нюанс. Нюанс, які вось яшчэ ў некалькі гадоў назад папа больш дакладна, хаця ён раней быў, толькі так, як кажуць, между строчкамі, але цяпер вельмі дакладна ёсць 3 параграф у 1108 каноне, які гаворыць, што ў сужэнстве, дзе адзін з бакоў з'яўляецца прадстаўніком усходняй традыцыі, альбо каталіцкай, праваслаўнай, быць грэк-католікі, праваслаўнай, распарадчыкам павінен быць толькі святар. Толькі святар. А вось аб гэтым я не ведаў. То есть д'якан не можа благаслаўляць сужэнствы, змешаныя, так званыя змешаны, адзін з бакоў, у якіх праваслаўны альбо католік усходняга абраду. А вось чаму? Таму што усходняе права, так как у лацінскім касцёле для сапраўднасці сужэнства патрэбна згода сужонкаў, а благаслаўленне святара з'яўляецца, скажем, не хачу ўжываць слова дадаткам такім, але пацвярджэннем гэтай згоды. Пацвярджэннем згоды, але яно не да сапраўднасці патрэбна. Калі яго не будзе, трудна, перажывуць. Але у праваслаўнай, ва ўсходняй традыцыі благаслаўленне святара з'яўляецца другім тым важным элементам, абавязковым. Поэтому і павінна быць благаслаўленне менавіта святара. Гэта уклон у традыцыю ўсходнюю больш. Усходнюю. І мы, так як ствараецца сям'я, адзін з іх усходні, адзін заходні, мы павінны шанаваць і тую, і другую традыцыю. І поэтому, бо калі д'якан благаславіць, то для праваслаўнага боку сужэнства будзе несапраўднае. Так. Дзякую шчыра, бо не ведаў, правду кажучы. Сужэнства будзе несапраўднае. І скажу цяпер, некалькі ў судах спраў ёсць такіх, менавіта, можа, не даглядзелі, можа, не дачыталі, то д'якан благаслаўляў. Падазраю, што нават не ведалі, можа, нават. Можа, і не ведалі. Так, бо гэта, скажем, дакладна, кажу, наш кодекс было ўпісана ў 2015 годзе, ці 16 нават, то есть зусім недаўна, але гэта ўжо з 90-го года было ў кодексе ўсходніх касцёлаў, а права касцёла гаворыць, што таго, чаго няма у нашым кодексе, а ёсць ва ў тым, мы павінны прытрымлівацца. Так было. Разумею.
Вось. Поэтому не ўсе пра гэта можа ведалі, вось, але цяпер у нашым кодексе это дакладна запісана, што Бо я памятаю, што вучыўся, і гэтага ў нас не было, Так. не вучылі нас. Бо калі мы і вывучыліся, я вучыўся ў Польшчы, там, скажем, праблем усходніх наогул няма. Няма, Калі так. першы год святарства прыйшоў у варшаўскую курыю, і была праблема, што і было змешанае сужэнства католіка з праваслаўным, не ведалі, што рабіць. Я кажу, у нас таких 80%. Ну так. Вось. Поэтому зусім іншая практыка, поэтому тут цяжка нешта казаць. Да? Але дыякан у такой сітуацыі, да, калі два католікі ёсць, і калі ёсць дазвол кампетэнтнага пробашча альбо ардынарыя, то ён можа благаславляць такое сужэнства. Так? Дыякан таксама што можа рабіць? Можа казаць казанні, пропаведзі, гаміліі. Як асоба, якая мае сакрамент пасвячэння. Падчас святой мшы не толькі святар можа казаць, таксама можа дыякан казаць пропаведь. А вось адносне ці дыякан можа весці рэкалекцыі духоўныя свячэння? Можна. Можна. Калі мы говорим, што рэкалекцыя гэта, па сутнасці казанні трошкі больш збудаваны, можа, чаму не можа? Можа. Главное, мае сакрамент пасвячэння, да? То есть ён мае сакрамент пасвячэння, мы верым, таксама дыякан падчас святой мшы чытае Евангелие. Ну так. Чытае Божае слово, чытае Евангелие і можа прамаўляць гамілію. То есть гэта таксама тое, што з'яўляецца яго абавязкам. І таксама абавязак, канешне, раздавання святой камуніі. Удзяленне святой камуніі, то есть на святой мшы дыякан з'яўляецца зноў-такі звычайным распарадчыкам. Так, як святар. Чаму я трохі дзіўлюся зараз? Бо ведаю аб тым, што калі па самой літургіі вось ёсць абрад літургіі, то святар уручае вось саму пушку дзеля таго, каб дыякан раздаваў гэту Дыякан сам можа браць. Ён святар павінен даць акаліту, то есть надзвычайнаму распарадчыку. І там спецыяльная малітва яшчэ над акалітам ёсць. Калі ён не з'яўляецца акалітам, стала ўстаноўленым біскупам, там ёсць таксама нюансы свае. Вось, але дыякан можа сам узяць. Сам можа ўзяць. Сам можа пусціць да табернакулем, дыякан сам усё. А дыякан сам можа прыняць камунію таксама, напрыклад, падчас мшы? Не, яму трэба ўдзяляць, бо ён не канцэлібруе святую мшу. Таксама як святары, часамі ёсць святары, якія не канцэлібруюць святую мшу. Яны прымаюць тады. Так, напрыклад, канонікі удзельнічаюць святой мшы ў харальных строях, не ў арнатах, тады яны ім тады удзяляецца святая камунія. А калі святары цэлібруюць, яны самі прымаюць, то есть самі сабе удзяляюць. То дыякану па сутнасці трэба удзяліць святую камунію, але вось удзяленне камуніі належыць да яго прамых абавязкаў. Так. Занясенне камуніі для гэтага па сутнасці ён быў пастаўлены ў першае стагоддзе, адзін з важных абавязкаў да занясення камуніі хворых. І таксама сёння гэта застаецца, толькі сёння ёсць такая праблема, што часцей за ўсё, калі ідзеш да хворага чалавека, яго трэба і намасціць і паспавядаць адразу з камуніяй. Канешне, можа быць сітуацыя, што толькі святая камунія, напрыклад, бо чалавек доўга ляжыць увесь час. Тады да. Але звычайна ў нашай практыцы ўсё ж такі ідзе святар да чалавека, бо яго трэба паспавядаць і намасціць. Дыякан гэта зрабіць не можа, поэтому ўжо святар гэтым займаецца. Хаця ў нейкай можа надзвычайнай сітуацыі, калі не будзе святара, то дыякан можа, і чалавек у стане ласкі знаходіцца свячальнай, а нават у небяспецы смерці, як узбуджае дасканалы жаль і віятык, і няма магчымасці паспавядацца, дасканалы жаль таксама прабачае грахі, тады дыякан, конечно, можа удзяліць. Хіба што гэты чалавек уже гадамі ляжыць, бо ён інвалід, і вот ён хоча прымаць святую камунію, ён знаходзіцца ў стане ласкі, вось і дыякан мае магчымасць тады заносіць яго. Так, напрыклад, раз у месяц прыйдзе святар паспавядае, а, напрыклад, у іншай нядзелькі, там, першую пятніцу дыякан занясе, там, альбо можа созваніцца, напрыклад, то есть мне патрэбен сёння святар, то чалавек гаворыць, ідзе святар, паспавядаюць яго, намасціць. Калі не, то дастаткова, щоб дыякан удзяліў святую камунію. Дзякуй шчыра. Ці гэта ўсё? Яшчэ пытанні, якія былі? То значит, мне адносне гэтых абавязкаў дыякана, ці гэта ўсё? Большасці ўсё. Напэўна, яшчэ нейкія спецыяльныя, скажем, у нашай традыцыі ёсць благаслаўленне пасхальнай ежы, напрыклад, таксама дыякан можа рабіць, так. Нейкія іншыя справы благаслаўлення, то есть тое, што права не забараняе дакладна рабіць, да? А вось такія рэчы, як асвячэнне розных прыладаў рэлігійных. Так, это ўсё дыякан можа рабіць. Так, благаслаўлю. Усе сакраменталі, то есть я кажу, тое, што права не забараняе, сакраменталі, то есть крыжыкі асвяціць, там, ваду асвяціць, там, яйкі ў вялікую суботу. Пытанне ў нас тут шмат, вось, адносне дыяканату. Чарговае пытанне, якое нам даслалі, ці сапраўды гэтая функцыя патрэбна ў касцёле, то значит, перш за ўсё,
тут не схарактарызавана ці ввогуле ў касцёле, ці ў нас у Беларусі ў касцёле, таму можа так і агульна адкажуць. Ну, конечно, агульна, ну, Ці патрэбна гэта не ведаю, функцыя? ці маю паўнамоцтва казаць, ці патрэбна, так, наогул, можа Ну, але прынамсі паразважаць. Паразважаць на эту тэму можам. Вось, ведаеце, у жыцці касцёла могуць здарыцца розныя сітуацыі. Напрыклад, возьмем невялічкі пасёлак, можа вёсачку, туды, куды святар не можа даехаць. Ну, можа ёсць адзін святар. У нас пакуль што такая сітуацыя больш-менш нармальная, але ўжо цяпер, ведаеце, у дыцэзі сітуацыі часамі святары выязджаюць, не атрымоўваюць дазволы, трэба некаторыя, ну, бывае адзін святар, 2, 3, 4 парафіі. Вось, не заўсёды ўсюды можа даехаць. Можа быць сітуацыя, што, напрыклад, нейкі дзень, ці нават нядзеля, у нейкай парафіі трэба пахаваць чалавека. Ну, вось у мяне такая сітуацыя вельмі часта здараецца, што звоняць да мяне з пахаваннем, а я папросту не магу фізычна і можа быць такая паехаць, сітуацыя. бо як? Поэтому тут і калі такі дыякан быў бы добры, Ну, так. он бы паехаў, бо імшы ён правіць не можа. У дыякан не можа быць 5 імшоў у нядзелю. Але пахаваць можа. Так. У дыякана не можа быць 5 імшоў у нядзелю, як у святара, да? Ну, так. Дыякан дастаткова на адной пабыць. Так? І поэтому ён можа ў такіх сітуацыях дапамагчы паехаць. А сёння, на жаль, на вот сітуацыя рэальная Беларусі, ну, вясковыя парафіі і часамі разлеглыя. Ну, можа быць так, што трэба за 20-30 кіламетраў паехаць, каб чалавека пахаваць. І з аднаго боку не хочацца адмаўляць людзям, асабліва калі чалавек веруючы быў і гэтак далей, ну, але з другого боку, як гэта яшчэ пападзецца нядзеля, ці нейкі такі перыяд, што ну сапраўды, як бы не хацеў, ну не можаш. Так? Поэтому, ну, такі д'якан скарбам з'яўляецца такой сітуацыі. Ну, але гэта тое, што мы гаворым цяпер пра душпастырства. Я трохі хацеў бы так, ну, можа, такі слізкі тэмат закрануць. Вось. Справа цэлібату святара і справа жанатага д'якана сталага. Ці не будзе менавіта ў гэтым моманце больш такіх пакліканняў менавіта праз тое, што д'якан не мусіць захоўваць гэтага цэлібату, а будзе жанатым? Ці не на гэта менавіта таксама накірована гэта ўсё? Я думаю, што, па-першае, пан быў сабе зусім парадзіць. Бо ўсё ж такі служэнне святара і служэнне д'якана зусім іншае служэнне, як бы там не было. Вось, таму я заўсёды думаю так, калі касцёл дае такую магчымасць, бо мы можа свае планы строіць, але касцёл дае нам на сённяшні дзень, касцёл дае такую магчымасць. Касцёл дае магчымасць, каб былі ў практыцы касцёла гэтыя людзі, да, якія, ну, маюць канкрэтнае заданне, пра якія мы ўжо казалі, да, то, ну, чаму бы это не выкарыстаць? Да? Тут пытанне, як людзі будуць там ці адносяцца, ці ну, паўсяка, можа быць, заўсёды людзі па-рознаму да святароў жанатых і нежанатых адносяцца, і кажуць, грэк-каталіцкія жанатыя, тут не жанатыя, гэта можна бясконца гэта тэму перакручваць. Абсалютна. Ось, і тут, напэўна, калі будуць паклікані, ну, скажем так, будуць сталыя д'яканы, жанатыя мужчыны, ну, яны і так святара не заменяць. Святара вообще не заменяць. А каму пан Бог дае святарскае пакліканне, напэўна, чалавек распазнае, што є святарскае пакліканне. Дзякую шчыра. Тут такое трохі дзіўнае пытанне, не ведаю, ці яго задаваць ввогуле, але задам, бо прыйшло. Ці можа прэзбітэр перайсці ў стан сталага д'яканату? Ну, скажем так, калі чыста тэарэтычна з пункту гледжання права, то ён і так д'якан. Не, д'якан, то ён д'якан. Ён атрымаў. Ён атрымаў. Вось, ну, але, скажем так, тыя людзі, якія ўжо сёння з'яўляюцца прэзбітарамі, тыя людзі, якія сёння з'яўляюцца д'яканамі, яны ўжо, скажем, дарогі назад не адкажуць. Усё, цягнік ушоў, святло выключана. То есть уже назад дарогі няма. Тое, што я казаў, уже пасля прыняцця сакраменту пасвячэння, ну, не дапускаецца сужэнства. Не, але тут маецца на ўвазе, напрыклад, ёсць д'якан, ён чакае на прэзбітарат, і ён у нейкім моманце вырашае, што не, ён хоча быць сталым, напрыклад, д'яканам. Ну, скажем так, ёсць... Ну, у нас ёсць такая сітуацыя, ведаю. І тут таксама права гаворыць так, да, што той д'якан, які быў прадназначаны для прэзбітарату і які адмаўляе прыняцце прэзбітарату, таксама павінен быць забаронены служэнне д'якана. Ага, права так гаворыць. Права так гаворыць. Канон, можа, зараз не ўспомню, 1032, што-небудзь каля гэтага. А нават не ведаў. Так. Нічого сабе. Вось, ёсць такая, да?
Ну, я просто зараз... Нічого. Напэўна, ёсць такі канун, да? То есть, яму павінна быць забаронена д'яканская служба. Ну, хіба што ардынарый ведае сітуацыю і можа... То есть, зноў-такі, права тут не гаворыць канкрэтна. То есть, наогул, калі ты імкнуўся быць святаром, ну, то тут трэба быць святаром, да? Хіба што з'явіцца нейкая перашкода альбо нейкая неправільнасць, пра якую мы казалі, там, што нешта такое, вось. Можа быць, зноў-такі, кожная сітуацыя такая будзе разглядацца асобна, вось. Ну, ці можна памяняць? Ну, не ведаю, як, калі атрымаў ужо пасведчанне. Не, калі сакрамент д'яканату ёсць, ну... Не, а вось калі ўжо сакрамент прэсбітарату ёсць, то уже ўсё. Прэсбітарату ўсё, тады ўжо альбо, ну, скажем так... Д'яканам уже сталым не станеш. Не станеш д'яканам. Вось. Дзякуй шчыра. Яшчэ чарговае пытанне. Дзе вучыцца? Што рабіць, калі, напрыклад, нехта захоча? Ну, вядома, згода з жонкі, гэта як не атрымаеш, то выб'еш. Так, тут зноў-такі не так усё проста. Вось, тут ёсць зноў-такі, што тычыцца сталага д'яканату, кодекс гаворыць так, 1032 канон. Вось, кандыдат да сталага д'яканату можа быць прадстаўлены да пасвячэння толькі пасля заканчэння адпаведнага перыяду падрыхтоўкі. І вось гэты перыяд ад падрыхтоўкі, это што? Падрыхтоўкі, і што вырашыла наша... Тут это кампетэнцыя канферэнцыі біскупаў вырашыць, якім чынам будуць рыхтавацца кандыдаты да сталага д'яканата. Да? То есть, калі мы гаворым пра часовы д'яканат і пра святарскае пасвячэнне, тут даволі ўсё ясна. Тут ёсць духоўныя семінарыі, ёсць рацыё студыёрум, то есть праграма фармавання святароў, якія там маюць чатыры, скажем так, віды гэтай фармацыі, да, душпастарская фармацыя, чалавечая фармацыя, так далей. Вось, што датычыць фармацыі сталага д'яканату, тут канферэнцыя біскупаў павінна выпрацаваць нейкую норму, да, то есть павінна выпрацаваць нейкую сваю так званую рацыю студыёрум. Вось, ну, але так у нас яшчэ эта справа новая, яшчэ гэта, ну, на сённяшні дзень кандыдата няма ніводнага, толькі канферэнцыя біскупаў, скажем так, дазволіла, каб у Беларусі гэта было. На сённяшні дзень, калі з'явяцца у Беларусі кандыдаты да сталага д'яканату, яны будуць адбываць фармацыю, падрыхтоўку ў Санкт-Петербургу, у каталіцкай вышэйшай духоўнай семінары ў Санкт-Петербургу. Ось, таму што там уже некалькі гадоў ёсць гэты курс. У канферэнцыі біскупаў Расіі это прыняла некалькі гадоў таму назад, арганізавала свой курс, які на сённяшні дзень падрыхтоўка выглядае так, што на працягу 4 гадоў, мне здаецца, на тыдзень ці на 2 тыдні ў семестр трэба ехаць у Петербург. Ага, на тыдзень. Я уже перапугался і так подумаў, як гэта, ці жонка ввогуле адпусціць мужика на 4 года вучыцца ў Петербург просто так. Так это ж сям'я развалится. Так, не. То есть, мне здаецца, тыдзень або 2 тыдні, уже не памятаю, у семестр, то есть, грубо кажучи, 8 разоў, ну, амаль што завочнае навучанне. Толькі понятно, што яны вывучаюць таксама і тэалогію, вывучаюць таксама і права кананічнае, і гісторыю касцёла, псіхалагічную. То есть, тое, што патрэбна будзе для служэння, тое, што патрэбна будзе для працы з людзьмі, вось это ўсё павінны вывучаць. Ну і пасля гэтага ўжо зноў-такі біскуп прымае рашэнне, пасвяціць чалавека ці не пасвяціць чалавека. Разумею. Гэта азначае, што ў кожнай дзяржаве па сутнасці можа быць розныя спосабы прыгатавання адукацыі. Так. Права тут дае свабоду канферэнцыям біскупаў. Чарговае пытанне, якое да нас дайшло, вот мне падказваюць, у сувязі з тым, што гэта ўжо асоба духоўная, ці належыць абавязак да гэтай асобы духоўнае нашэнне строю духоўнага, вось і як ён будзе? Гэта ўжо калярадка ці яшчэ гэта зноў рашэнне канферэнцыі біскупаў. Гэта рашэнне канферэнцыі біскупаў, вось, таму што, ну, каноны гавораць, што духоўная асоба павінна насіць духоўны строй, альбо згодна з рашэннем канферэнцыі біскупаў, які гэта строй павінны быць. Бо калі чалавек, напрыклад, на трактарным працуе, ці цягнікоў там яшчэ і прыйдзе ў сутанні на працу, будучы слесарам. Так, гэта можа быць, напрыклад, у некаторых краінах ёсць, што у прыслужэнні ў касцёле можна закласці альбо сутану, альбо каларадку, альбо нейкае, ну, это ўжо зноў-такі залежыць ад канферэнцыі біскупаў. Напэўна, ну, звычайна такой працы, ну, кожны дзень. Хаця, можа быць па-ўсякаму, як наша канферэнцыя біскупаў вырашыць, так і будзе. Разумею. Ці стоіць чакаць у хуткім часе у нас вось нечага такога, бо дазвол атрымалі, вось беспасрэдна вашае меркаванне як пастара, вось
хто мае сутыкнення з гэтымі людзьмі і так далей. Яшчэ не меў Не? людзьмі. А можа хтось з клерыкаў захоча па заканчэнню семінары, напрыклад, прымаць толькі сталы дыяканат, ці ёсць такая магчымасць, напрыклад? Тэарэтычна ёсць, чаму няма, бо фармацыя будзе. Ну так. Так як вырашыць біскуп, не? Калі чалавек захоча, ну то хай будзе. Вось, але, напэўна, в этой сітуацыі яны заўсёды разглядаюцца індывідуальна. Індывідуальна біскуп глядзіць на чалавека, які, бо ўсё ж такі тыя патрабаванні, што ёсць для кожнага кандыдата за сакраменту пасвячэння, это здароўе фізічнае, здароўе псіхічнае, канешне, да, эмацыянальнае, сталасць эмацыянальная, Ну, вось тое, так. што павінна быць для святарскага служэння, яно павінна, і поэтому тут, ну, вельмі моцна это ўсё павінна быць, ну, праверана, бо, яшчэ раз паўторюсь, это сакрамент. Чалавек ідзе да сакраменту, вось, і, канешне, каб тут таксама не было людзей выпадковых. І вось яшчэ такое пытанне, я, правда, кажучы, не ведаю, як ввогуле рэагіраваць на гэтае пытанне, але задам яго. Ці ўвод сталага дыяканату ў Беларусі і ввогуле ў свеце, пачынаючы ад другога Ватыканскага сабору, гэта вяртанне да каранёў, ці аднак некая форма лібералізацыі ў касцёле? Разумееш, што такое пытанне такое вельмі. Ну, пытанне, што такое лібералізацыя. Да, то есть, то, ну што так, вось клопат у тым, што мы разумеем пад гэтым тэрмінам, да, то есть, калі мы... мы... На жаль, я не ведаю, што разумелі, калі вось задавалі гэта пытанне. Калі мы кажам, што это можа лібералізацыя, як, ну, скажем... адыход ад права, адыход ад закона. Так, адыход закона, адыход ад права, ці пашырэнне права, ці вяртанне. Тут, як бы, можна па-рознаму на это глядзець. Напэўна, нельга сказаць пра лібералізацыю ў тым сэнсе, што нешта было забаронена, цяпер дазваляецца. Ну, гэта не было забаронена. Так, гэта было так, ў касцёле так, з тым, што то есть... рыма-каталіцкім было менш, ну... менш распаўсюджана, так, скажем, была такая практыка. Да? Але дыяканат сам па сабе быў. Дыяканат сам па сабе быў. Поэтому, як бы, тут нельга казаць пра нейкія навіну. Лібералізацыю значэнне, што это нейкая навіна, да? То есть нешта новае ў касцёле прыдумалі, што вось ніколі не было, для таго, каб нейкім чынам, напрыклад, ну... Павялічыць колькасць пакліканняў, духавенства. Або духавенства. Напэўна, не. Гэта тое, што, ну, было ў касцёле за апостольскіх часоў. Да, у касцёле ў Беларусі гэта не было, можа, так як часамі пісалі, што вярталі практыку стала дыяканату, у касцёле так, але ў касцёле ў Беларусі гэтага не было. Не было, бо калі? Не было, калі. Да 5 стагоддзя у нас яшчэ касцёла не было, хрост нашых земляў быў трошкі пазней. Вось, поэтому, ну, паглядзім. Паглядзім, як гэта будзе, бо сапраўды тут не хочацца быць прарокам у гэтай сітуацыі. Ну, цяжка нават быць прарокам у гэтай сітуацыі. Это ўсё-такі справа, калі мы гаворым, да, калі мы гаворым, што чалавек становіцца духоўнай асобай, это справа паклікання. А пакліканне – это справа Божая. І вось цяпер мы заўсёды ў парафіях маліліся таксама аб пакліканнях да святарства. То нам цяпер належыць, што падзяліць нашу малітву аб пакліканнях да святарства, прэзбітарату і дыяканату па аддзельнасці. За ўсё можна маліцца, што маліць да святарскага і манаскага жыцця, так аб новых пакліканнях. Это ўсе пакліканні розныя. Калі говорим і святарскае, і манаскае пакліканне, і пакліканне да дыяканату, і місійнае пакліканне. А вось, зусім з галавы вылецела, выбачайце. Зусім розныя пакліканні. Адносне сталага дыяканату ў манаскіх супольнасцях. Вось гэта пытанне таксама прагучала, бо сталы дыяканат як чалавек жанаты, сталы дыяканат як асоба цэлібатарыюш, і вось сталы дыяканат як монах. Тэарэтычна ўсё магчыма, чаму не? Ёсць магчымасць. Тэарэтычна. Толькі што вось меня чаму дзівіць. Мы гаварылі вось увесь час пра дыяканат як такую функцыю паслугі, перш за ўсё. Якая функцыя паслугі можа адбывацца, функцыя паслугі для людзей, а тут такая, якая можа быць функцыя паслугі ў самым ордэне? Ну, ёсць, напрыклад, у нашай рэчаіснасці ж таксама і прадстаўнікі манаскіх ардэнаў працуюць у парафіях. Ну так, яны ёсць. І многія манаскія ардэны, напрыклад, якіх галоўным харызмам з'яўляецца місіянерская праца, якія працуюць у Афрыцы, у Лацінскай Амерыцы. Там, напэўна, для іх гэта таксама нейкія выйсце, так, што ёсць дыяканы з іх кангрэгацыі, з іх супольнасці. Таксама можа быць, чаму не? Ну, такі гэта, напэўна, пад адну грабёнку нельга ўсіх. Напэўна, калі мы кажам пра нейкія кляштары, у такім значэнні так слова пра закрытыя, там, дзе не выходзіць, напэўна, там няма патрэбы ў сталых дыяканах.
Я попросту вось у мяне не укладаецца ў галаве нешта такое, што законнік, ну, монах, д'якан, і ён не хоча прэзбітарат атрымоўваць. Вот, тут это, может чым быть, перашкода? Не, так это, ну, не хоча чалавек. Ну, Таксама нехта хоча у кляштары. Мне тоже можа не укладвацца галаве, як это чалавек можа быць монахам, а не святаром. А што рабіць тады? Такое можа быць пытанне. ну там працаваць. Не, працаваць тут, а д'яканом будучы таксама можна працаваць. Ну, можа. Вось, поэтому тут... Толькі тут один крок наперад да прэзбітарату яшчэ. Может быть, ну, а можа чалавек, можа вось так. Вот. Ну, вообще, то есть, абвінавачваць так. у ляноце не буду. Не, у ляноце не хочацца, ну, так сама, калі говорим, што справа паклікання у Пана Бога для кожнага свой план у жыцці, калі ну, такім чынам, можа быць, такім чынам. Ну, галоўнае, што касцёл дае, як мы кажам, не мешаць Пану Богу дзейнічаць. Так само. Ну, так. Калі дае канкрэтнае пакліканне, калі праз касцёл гэта абвешчан, то ну, файна рэч у касцёле паслухмяна, трэба паслухацца, што касцёл гаворыць. Ну, а магчымасцяў тут шмат, і выкарыстаць гэтыя магчымасці таксама вельмі важна. Так. Вось, дзякую шчыра вось за гэтую магчымасць, дзякую шчыра таксама за тое, што трохі распавялі больш нам пра гэты сталы д'яканат у нашым касцёле. Маю надзею, што тыя, хто нас слухае, асабліва вось наша моладзь, тыя хлопцы, якія таксама нас слухаюць, слухаючы нас, таксама звернуць увагу на гэтыя магчымасці і нейкім чынам паспрабуюць, прынамсі, злучыць гэтыя магчымасці самім сабою. Вось. І цяпер, якія якасці добра было бы гэтым хлопцам развіваць, калі яны нейкім чынам захочуць, ну, у гэты сталы д'яканат увайсці. Напэўна, тыя якасці, які патрэбны кожнаму хрысціяніну. Напэўна, гэта пабожнасць, напэўна, гэта маральнае жыццё, напэўна, гэта жыццё паводле Евангелія, паводле 10 Божых запаведзяў. Тое, што права гаворыць здароўе фізічнае, эмацыянальнае, псіхічнае. Да? То есть такія звычайныя справы. То есть варта сабе ўсвядоміць, што не для прыняцця сталага д'яканату, не для того, каб быць святаром, касцёл не патрабуе нічога надзвычайнага. То, што надзвычайна Пан Бог дасць. Бо тут я таксама гляджу, ці павінен быць міністрантам? Не абавязкова. Таксама, як і перад святар, не кожны святар бывае. Хаця, кажуць, 80% было міністрантам. Я, напрыклад, ніколі не быў міністрантам. Я быў. Я не быў, поэтому, ну, всякае ў жыцці можа быць. Дзякую шчыра. Дзякую шчыра за тое, што згадзіліся паразмаўляць на гэтую тэму, нават не будучы па сутнасці прыгатаваным, бо наша тэма зусім іншая павінна была сёння быць, але ну, актуальная гэтая тэма, і таму закранули яе. Маю надзею, што мы адказалі на тыя пытанні, якія нам даслалі. Калі нешта не так, калі ласка, пішыце, будзем імкнуцца нешта дапоўніць. Вось. Заставайцеся з Богам, похвалёны Ісус Христос. Навекі вечны. Дзякую. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.